Увага, увага, дівчинки і хлопчики! Зараз ви побачите фантастичний номер. Виступають акробати Яна і Мотильок. Салют усім! Привітання, Яна! Буслік, це ти? Я? Хто ж я ще? Мой мотильочок. Ні, я не мотильок, я Буслік, але так само з крильцями. Ведаю я, що ти з крильцями. Ти навіщо наш номер зіпсував? Який такий номер? Я нічого не псував. Ми з Мотильком хотіли показати акробатичний номер. Він такий пригожий у нас отримався. Але з'явився ти. І мотильок вилетів з покойчика? Відомо, від нечаканості. А я тепер не ведаю, коли він прилетить знову. Ой, я ще раз пробач, сябровка. Просто ми такий номер подрихтували. Я вже діток запросила. А ти взяв і так зненацьку з'явився. О, так і трималася, тому що у мене вельми важна справа. І що за справа така, що ти у покойчик просто улетів? Сябру треба допомога. Ой, а чому ти раніше не сказав? Говори, з чим допомогти. Давай відправимося на допомогу разом. Допомога потрібна топу. Ой, а що з ним? Знов солодким об'ївся? Ці заліз на дерево і сам злізти не може? Ні, зовсім не тоє. У топи в очі почали розбігатися. Чогось смієшся? А чому у топи в очі почали розбігатися? Я навідав нову краму, де продаються цукерки. Ой, та ну все зрозуміло. Ой, по-другому і бути не могло. Я вже уявляю топочку, які глядять на солодке, а солодкого много-много. Янка, нема нічого смішного. Треба бігти і допомагати топу ловити його очки. Ой, ловить очки я не могу. Ти можеш тут сміятися, а я побігу сябри радувати. Я візьму сачок і буду очки топу ловити. Ой, у меня от рассказов топы завсёды уши вянуть. Що? Вуші вянуть? Ой, не могу. Ой, уявляю, як ти будеш вошки ловить. Яночка, я почув, що у тебе вуші вянуть. Тоді я спочатку тобі допомогу. Ой, почекай хвилиночку, я за лейкою збігаю. Ой, ви не ведаете, на во что я мулейка. Ой, вошки разбегаются. Яночка, я вирятую твої вуші. Треба добре їх політь. Буслик, ти хочеш налізти на мене води? Відомо, твої ж вуші зав'яли. Добрый вечер, мои гуделки-гляделки любые. Ой, вітання, Надійка, чародійка, рятуй мене. Буслик хоче налізти на мене воду. Салют, Надейка, я хочу вырытывать леску. Її вуші зав'яли, я хочу їх політь. В уши завяли? Воздик справи. Надійко, розтлумач, коли ласка Буслику, що не треба на мене воду лить. Я ще як треба. Я ведаю, що робити, коли квітки вянуть. Янка, давай сюди свої вушки. Я їх полію, а потім побігу топу рятувати. Ой, а з топом що здарилося? Ой, у його вочки розбіглися. А ёечки, что ж не робить с моими гуделками-гляделками? У топа вочки розбіглися від множества цукерок, а у Яни вуші зав'яли від розказів топи. Теперь мне усё зразумела. Бусліча, калі ласка, постав лейку, заўтра зранку полієш кветкі ў двары. А як же вуші Яночки? Погляді, вушки Яночки виглядають звичайно. А не як кветки, що довгий час були без води. Просто Яні, напевно, не вельми приємно слухати розкази топи. Так, буває, що він починає много видумлять.
так што складана вызначыць, дзе праўда, а дзе хлусня. Ёсць такая рыса у нашага мішкі. І часта бывае, што ад расказаў Топа ў мяне вушы вянуць. Быццам вянуць. Дакладней, яны стамляюцца, калі штосьці не хочуць чуць. Менавіта так. Быццам вушкі так і хочуць самі закрыцца і не чуць нічога. Быццам? Фу, а я думаў, што трэба хутчэй вушкі Яны паліваць. З Яначкай усё ў поўным парадку. І не трэба яе паліваць. Ой, тады я да Топа пабягу, у яго ж вочы разбегліся. Буслічак, і з Топам усё ў поўным парадку. Я толькі што яго бачыла. Яго вочкі на месцы. Зараз ён удзельнічае ў футбольным матчы двара, стаіць на варотах. Але яго вочкі. Напэўна. Топа расказваў пра свае ўраджанні ад мноства салодкага, сабранага ў адным месцы. Сапраўды, ад такога могуць вочкі разбегчыся. Але на самой справе Топа не мог засяродзіцца на чымсьці адным. Яму хацелася ўсё паспрабаваць. Ён глядзеў туды-сюды, туды-сюды, і яны ў яго быццам бегалі. А потым быццам разбегліся у розныя бакі. Але на самой справе вочкі на месцы. Ой, значыць, я дарма хваляваўся? Дарма, Буслічак, але гэта вельмі цудоўна, што ты заўсёды гатовы адправіцца на дапамогу сябрам. Так, Буслік у нас сапраўдны сябар. Сапраўдны. А зараз, Буслічак, запрашай усіх сяброў глядзець мультфільм. Ой, калі ласка, сядайце зручней. Мульцік пачынаецца. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі. Цікавых сноў. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.